там сваім жыццём, а вы тут сваім жыццём. Паверце, хлопцы, у Польшчы шмат беларусаў, каля 100 000 пераехала. З тымі, якімі мы спатыкаемся, якім баліць душа і за Беларусь, за сэрца, які сведомыя, яны пра гэта думаюць, ведаюць, кожны дзень цікавяцца, кожны дзень перажываюць, плачуць, калі каго там параніла, забіла, і гэта сапраўды так. Гэта сапраўды так. Паверце, што вас знаюць, за вами сочаць, ведаюць, каго параніла, ўсё это знаходзяць у сетках, ну і стараюцца дапамагчы як могуць, у сэнсе, ну, сваёй падтрымкай і нават там, ну, матэрыяльна, там, лекарствы, там, збіраюць, там, мы вот только что организоваліся з вольнай Беларусі, бо не так просто было ўсё ж таки у Польшчы это зрабіць, але гэта атрымалася. Ну і адразу там мы стараемся вам дапамагчы там матэрыяльна. Вот, невялікая дапамога была, і гэта яна будзе далей, мы будзем это працягваць. Таксама мы з гэтымі хлопцамі, якія у паспалітым рушэнні таксама контактуем і прапанавалі ім арганізавацца, зрабіць сваю арганізацыю. Мы дапаможам ім фонд зарэгістраваць, дапаможам рахункі адкрыць. Ну, у нас трошки вопыт невялікі ёсць. Каб усё працавала на бацькаўшчыну, на перамогу над маскалём. Бо тут рашаецца, ну вы ж самі все разумееце, рашаецца не толькі лёс Беларусі і Украіны, рашаецца лёс всей Сходняй Европы. Калі гэты Мордор будзе разбіты, будзе другое жыццё, бо всю гісторыю яны віселі над нами як каршун, і што яны натварылі ў 30-е гады, вы это знаеце, на 2 мільёны знішчылі ў нас. 1 800 000 по маіх падліках. Вот. Ну і што робіцца тут, яны такія былі увесь час. Это психологія степу, психологія орды. Вот, знішчыць, нагадзіць, кажуць, усюды. Ну вот цяпер уже трошки Європа убачила, бо до этого часу вони жили ілюзіями, що тут можна демократію в Росії побудувати, що тут ілюзія, кажуть, тому що газу було, нафти було. Ну тепер яка історія їм показує. Але на вострої історії знаходиться Україна, знаходяться люди, які змагаються, оферуються своїми життями. І тому вельми важно, хлопці, вельми важно, каб от гэты ахвяры, якія ўжо беларусы заплацілі, каб гэтае раненне ўсё, каб гэта не прайшло, як кажуць, надарма, каб это нехто не скарыстаў, каб это не забылі, не затапталі. Таму што гэта, словом, вы – это гонар нашай нацыі. Это вельмі важна, што тут беларусы ёсць на Украіне, вот яны змагаюцца, і украінцы, якія это бачаць, яны гэта цэняць. Вот. Таму я хацеў бы такі месседж, цяпер кажуць, да вас данесці, што ніхто вас не забывае. Вот усе это памятаюць, бачаць, сочаць, правильно ацэньваюць вас, як ваших герояў, вот, і вельмі хочуць дапамагчы. І другі момент. Значит, мы вельмі стараемся, каб гэтыя харугвы, так, гэтыя паспалітыя рушэнні, ўсё. Ну, высветлілася такія рэчы не вельмі добрыя, што яны кінутыя на волю лёсу аказаліся, гэтыя людзі, якія рыхтуюцца не вельмі там хто што. І мы стараемся ім дапамагчы, але мэта такая, кожны выбірае сам свой лёс, свой накірунак, але галоўнае нам полк Каліноўску. Вот гэта адзінка, якая себе засведчыла, якая арганізавалася па-ваеннаму і палітычнаму. Больш няма з кім параўнаць. Нам трэба, каб гэты полк мацаваўся, каб ён рос збройна, рос ідэёва, палітычна, расшыраўся, каб гэты полк быў бы той беларускай арміяй, вот той адзінкай, якая ў патрэбны час дапаможа беларусі збавіцца ад этого маразму, ад этого здрадніка, які прывёў акупантаў на нашу краіну, і што яны вытвараюць, вы гэта ведаеце, што яны там вытвараюць у нас у Беларусі. Тысячи людей за кратамі саджаюць за те саме, там рабочий навесіў на сваю там шафу, дзе адзенне трымае бел-чырвона-белую наклейку. Все 3 гады. По-беларуску людзі там загавораць на вуліцу, пачалі кідацца на беларускую мову. Вось, прытым кідаюць жанчын, по 5 дзяцей, золотар пасадзілі, можа,
напевно ж ви ведаеце, такая прыгожая хрысціянская жанчына, такая сям'я хорошая, все толькі таму, што яны яе гэтую гразь, гэтую камеру, эту сволач, вот здохне там. І шмат таких прыгожых жанчын, прыгожых кідаюць ад ненавісці на вот то, што яны прыгожыя. И анонимный, вот это Катерина, это самая, Андреева, так. Андреева, якая журналистка, за ничто. Только вышла замуж, еще медовый месяц. Вот туда, 2 года отсидела, еще 6 годов. Сиди, ну, тут знаете, такое вот. Ивашин Денис, это такие разумный хлопец, хороший журналіст. Білорусь його ведає особисто. Інформнапалм, так. Да, інформнапалм, який вів, давав цю всю інформацію. От. Так само він недавно женився, ще, кажуть, медовий місяць не прийшов. Ах, от туди його, от, у камеру. І більш того, його не просто, його ще пресують про карцер, про те, щоб люди згубили здоров'я. Це садисти, які от зайшли на Білорусь, от маючи на цього свого вар'ята, от, і праз гэтага вар'ята нішчаць нашу націю, зневажаюць нашу годнасць чалавечую, зневажаюць нашу мову, нашу культуру, наши могилы, куропаты. Ж крыжи поломали в 19 году. Крыжи почали ломать, там 200 тысяч больше людей расстрелянных лежит, хлусят и лгуть. И вот целое поколение выросло, 28 годов, это маразм. Выросло целое поколение, яким напакостили в мозги. Вот. И тем не меньше ничего не отрывается. Вот ничего не отрывается. И все равно 28 годов этого маразма выросло новое поколение, вот, якая, ну, большиня людей ненавидеть эту истоту. Я маю контакты с людьми, которые живут на Беларуси, и которыми спотыкаюсь. А это полная таємниця. Я нигде это не кажу ничего, потому что треба этих людей заховать. Так вот, я прошу, с разных мест приезжают люди, дайте информацию, что, на что люди готовы. Значит, скажут так, что, ну, режим озлобился, ясно, что отбывается, а люди вот затялись. Вот есть у людей, белорусы еще не вельми показывают, что это. Страх, конечно, панує, люди боятся, але вельми шмат людей есть, які затяте чекають свого часу. Напевно, як була зброя, то може було б що інше. Зброї нема. Але зброя буде. Коли цей режим увесь повалиться, то буде. І наступний момент. Ну, вони там завели русські війська, там 10-12 тисяч, завозять там, що хочуть, учення там усілякі роблять і рихтують мобілізацію. Люди побоюються, що буде мобілізація і погонять їх там на війну. Ну, то у нас різні були підходи, ми про це писали не раз, що треба при переході межі, треба здаватися, кажуть, з повними українцями, переходять на їх бок. І, напевно, таке буде. Але в воєнній ситуації ми не знаємо, що відбудеться. Може бути, не буде часу здаватися, тому що вони чекати не будуть, вони будуть стріляти, це ж війна. Вот. То зараз наш меседж такий, що хлопці, не бойтеся мобілізації, ідіть і отримуйте зброю. Бо без зброї вас не погонять. А зброю дадуть. Без зброї буде друга розмова, коли у вас, як кажуть, у голові буде то, як боронить Білорусь. Я то все кажу, що перспективи ні у Путіна, ні у цього сукиного сина, який вони називають, нема. Абсолютно. Ну, конечно, прийдеться потерпіти. Ну, ясно, ми ж бачимо, люди помирають і все. Але перспективи у їх ніякої нема. Тому віримо в нашу перемогу, вірте в нашу підтримку. Люди вас підтримують. Білоруси це ведають. Повторяю, у кого є серце за Білорусь, то все ведає, все пам'ятає. Вот. Ну, а совки, є там совки, нічого. Совки так само наші люди, коли буде вільна Білорусь, вони тут же, кажуть, стануть на бок Білорусі. Це зрозуміло. Ми пам'ятаємо 90-ті роки, як було. Вот. Так що я хочу вас підтримати, хлопці. Усе, що ви робите, усе це не даремно. Усе це працює на нашу будучину. Вот. Так що ми, безумовно, що будемо старатися зараз, ну, організації робити, усе. Ми от тільки що ми створили фонд, рахунки. Люди є, які хочуть давати сродки, які пішли на допомогу Україні, на допомогу ВРА. І це буде. Так що живе Білорусь і слава Україні! Героям слава! Живе вічно!